Всім прывітанне, гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарады і сайта bel.biz пра прадпрымальнікаў і інвестараў, якія не баяцца ўкладаць у іх свае грошы. Мы працягваем сесію, так бы мовіць, замежных гасцёў. І як заўжды ў нашай студыі Юлія Няхай з bel.biz. Прывітанне, Юлія. Добрый дзень. А сённяшні госць, сённяшні эксперт, якога мы запрасілі на праграму, гэта Жан-Баціст Дагане, прадпрымальнік, інвестар з вялікім досведам у продажах. І зараз Жан-Баціст базуецца ў Літве, таму запрасіць яго да нас было вельмі лёгка. Прывітанне, Жан-Баціст. Hello. Hi, hello. І мы перайдзем на ангельскую мову. Я спадзяюся, што мы зробім субтытры для гэтага эфіра, і неўзабаве яны пачнуць з'яўляцца на вашых экранах, але зараз мы пераходзім на ангельскую. JB, распавядзіце, калі ласка, пра свой досвед, пра свой шлях крыху для нашых слухачоў. About your way a little bit for our listeners. Мой досвед збольшага датычыцца B2B продажаў. Гэта доўгая гісторыя. Сваю кар'еру я пачаў у французскай кампаніі. Я быў інтэрнам у аддзеле па продажах, паказаў добрыя вынікі, і яны вырашылі даслаць мяне ў Копенгаген, каб я развіваў рынок паўночнай Еўропы. Для французскай кампаніі поўнач Еўропы гэта ўсё, што над Бельгіяй, там, дзе людзі сканчаюць размаўляць па-французску. Мы называем гэта поўнач. У той час я, відаць, быў самым непрыемным французскім чалавекам, якога вы маглі сустрэць. Мне было 21. У мяне была машына, офіс, 2 асістэнты. Я лётаў на самалёце амаль кожны дзень і заключаў вялікія кантракты. Але пасля я вырашыў пакінуць гэту працу і запусціць свой уласны стартап. Мой экзіт адбыўся праз 10 месяцаў. Гэта было вельмі паспяхова, і грошай мне хапіла на 8 гадоў, пасля якіх я уключыўся ў іншы стартап, які называецца Trustpilot. Гэта дацкі стартап. Там было прыкладна 20 чалавек. Яны пераехалі ў Копенгаген з поўначы Даніі. Гэта была гісторыя на 2 гады, і мы развіліся да 150 чалавек у штаце, і з 5 до 5 тысяч кліентаў. 600 кліентаў я прывёў сам, а пасля я пераехаў у Літву і пачаў працаваць з першым венчурным фондам. У Літве я быў выканаўчым дырэктарам, і мы дапамагалі усім стартапам выйсці на рынок настолькі хутка і настолькі танна, як гэта было магчыма. І вось з гэтага мы пачалі развіваць гэтую экасістэму. І цяпер у Літве мы з маёй кампаніяй дапамагаем B2B кампаніям з усёй Еўропы прыйсці ў Літву. Яна называецца 70 Ventures. Мы дапамагаем невялікімі інвестыцыямі і развіццём продажаў. Такім чынам вы спярша працавалі ў Францыі, пасля у Копенгагене ў Даніі і цяпер у Літве. Як вы думаеце, чаму вы апынаецеся ўвесь час ўсё больш і больш на ўсходзе? І што будзе далей? Гэта, натуральна, проста праз надвор'е і выдатную літоўскую кухню. Але як вы параўноўваеце, як вы можаце гэта параўнаць з кухняй у Францыі? У іх вельмі добры сыр, але гэта зусім іншая гісторыя. Ведаеце, калі вы 8 гадоў займаецеся бізнесам і пасля гэта сканчаецца, і вы апынаецеся вольным чалавекам, вы пачынаеце думаць, а што далей? Вы шукаеце новы выклік. Я адчуваю сябе еўрапейцам, моя жонка з Літвы. Мы жылі ў Копенгагене і маглі жыць у любой кропцы Еўропы. Але я глядзеў на Лондан, Париж, Берлін і таксама на Літву. І 5 гадоў таму, калі я пачаў працаваць з літоўскімі стартапамі ў краіне, дзе гэты рух толькі зараджаўся і дзе экасістэма толькі пачыналася, я падумаў, што гэта будзе вельмі цікава. Я паглядзеў на першае пакаленне літоўцаў, якія збіраліся будаваць у сваёй краіне бізнес. Гэта былі вельмі цікавыя людзі, і я быў побач з імі. Яны глядзелі на захад, і гэта было вельмі цікава. You mean that 5 years ago in Lithuania this
ecosystem of startups were just starting. Гэта экасістэма толькі пачыналася, там было шмат магчымасцяў, вы гэта маеце на ўвазе? Там не хапала грошай, там не было нейкіх сістэмных інвестараў, не было такой практыкі ўвогуле. Было вельмі нешмат бізнес-ангелаў, увогуле нешмат людзей, якія што-небудзь маглі зрабіць. Could do something, so product. Yeah, for sure. I want to ask you about your experience in Lithuania. For instance, I know that Наколькі я ведаю, вы дапамаглі больш чым 40 прадпрымальнікам наладзіць іх продажы. Было шмат розных кейсаў, і самы паспяховы з іх паказаў рост у 1000% за год. Як вы гэтага дасягнулі? Мая асноўная праца, калі я пачынаю працаваць са стартапам, гэта задаваць пытанні. Таксама я слушаю фаундераў і дапамагаю на падставе адказаў пабудаваць каманду. Наш падыход вельмі арыентаваны на кліентаў, на спажыўцоў. Ён кліентацэнтрычны. Гэта не пра тое, які добры ваш прадукт. Гэта пра тое, як вы разумееце палявыя кропкі, як вы разумееце людзей, якім вы збіраецеся прадаваць свой прадукт. Гэта пра тое, як вы размаўляецеся з імі. Гэта пра тое, наколькі вы можаце зразумець іх. І вось менавіта гэтым мы і займаемся, і менавіта на гэтым мы будуем асноўныя KPI, мы дакументуем гэта, але можа вы узгадаеце самыя цікавыя выклікі, якія былі ў нас. Все выклікі вельмі цікавыя, гэта ж стартапы, часткова гэта ўсё паўтараецца. Кожны дзень мы працуем з адмовамі, і вось гэта, відаць, самы вялікі чэлендж. Трэба быць вельмі ўстойлівым, каб трываць гэта, каб працаваць у гэтым асяродку. And then you start B2B sales and you start getting rejected. So, you know, you need to be humble to kind of work in that environment. Ці ёсць якія-небудзь магчымасці натрэніраваць сябе, адчуваць сябе спакойна, калі ты адчуваеш, калі ты чуеш гэтыя адказы, пазбегнуць дэпрэсіі. Калі мой бізнес у першай кампаніі скончыўся, было два шляхі. Першы – гэта стаць вельмі цёмным, лічыць сябе вельмі разумным і абвінавачваць усіх астатніх, а другі шлях – гэта атрымаць нейкі фідбэк і пачаць працаваць далей. Я выбраў гэты шлях. Я зразумеў, што было тры прычыны, па якіх я не пайшоў у правільным накірунку з B2B продажамі. Першае – гэта калі вы звяртаецеся, таргетуеце неправільных людзей. Другі – гэта вы спрабуеце знайсці да іх падыход, але знаходзіце недакладны падыход. І трэці – гэта калі вы выбіраеце недакладны час. Ну і таксама яшчэ можа быць любая камбінацыя з гэтых трох. Але найчасцей за ўсё праблема не ў вашых спажыўцах, праблема ў вас. Такім чынам, калі вы аналізавалі фідбэк, вы можаце не паўтарыць свае памылкі. Што было з вашым праектам, які не атрымаўся? Вельмі шмат. Што гэта быў за праект? Гэта было нешта накшталт таго, што ў вашых месцах вядома як Groupon, Coupon. Праект заснаваны на тым, каб даваць скідкі на пэўныя фізічныя аб'екты, якія вырабляюцца на пэўных вытворчасцях. Мой кофаундер і я, мы мелі аднолькавы бэкграунд, і мы былі абсалютна згодныя адзін з адным, і мы складалі зашмат надзей на свой прадукт, калі мы запускалі яго на рынок. Калі б я запускаў такі прадукт цяпер, я б зрабіў гэта за 2 тыдні, нашмат танней, і калі б ён не атрымаўся, я бы проста пакінуў яго і не стаў бы цягнуць яго за сабой. Ваш стартап Trustpilot, як ён працаваў? Гэта быў не мой стартап, я працаваў там як наёмны рабочы. Гэта як TripAdvisor для сферы e-commerce. Калі вы не ведаеце, на якім вэб-сайце вы можаце атрымаць пэўны прадукт ці паслугу, вы ідзеце на trustpilot.com і вам выбіраюць
патрэбныя звесткі. І калі мы выводзілі гэты прадукт на рынок онлайн-крамаў, гэта было простае праграмнае забеспячэнне, і мы маглі запытацца ў кожнага асобнага пакупніка, каб ён пакінуў водгук пасля таго, як што-небудзь набудзе. Таму што праблема з онлайн-рэсурсамі ў тым, што людзі пакідаюць вельмі часта негатыўныя водгукі, але амаль не пакідаюць пазітыўных водгукаў. Я думаю, што мы маем у Беларусі такія прадукты, якія капіруюць гэты праект, ці прынамсі вельмі падобныя, якія працуюць з водгукамі. Так, гэта не глыбокія тэхналогіі, але ў нас было 100 чалавек, якія займаліся продажамі, і мы захапілі ўвесь рынок. Ці можам мы пагаварыць пра ваш літоўскі праект, які называецца 70 Ventures? Якая у вас там роля? Якую ролю вы выконваеце ў праграме акселерацыі? І якія ёсць ключавыя моманты ва ўпраўленні гэтай кампаніі? Я партнёр там, нас там 2 партнёры, якія распачалі 70 Ventures, і моя роля заключаецца ў тым, каб дапамагчы стартапу пабудаваць тое, што мы называем Sales Team, каманда для продажаў. Калі у вас на дадзены момант няма ніякага прыбытку, у нас ёсць вельмі просты акселерацыйны працэс. Вы выбіраеце кампаніі, якія вас цікавяць, досвед якіх вас цікавіць. Мы дапамагаем вам сфокусавацца на гэтым досведзе, дапамагаем наладзіць сустрэчы. Калі у вас з'яўляюцца першыя спажыўцы, мы дапамагаем пабудаваць спецыялізаваную каманду для продажаў, якая дапаможа вам зрабіць вашыя продажы больш прадказальнымі. І што зараз вельмі папулярна ў самых розных бізнесах у Злучаных Штатах, это команда з 3 ключовыми ролями. Один человек займаецца наладжваннем контактаў з лідамі ці просто кампаніямі. Другі чалавек займаецца тым, што прызначае сустрэчы. І трэці чалавек, які часцей за ўсё з'яўляецца адным з фандараў, гэта чалавек, які праводзіць гэтыя сустрэчы са спажыўцамі. У кожнага чалавека ў такой камандзе ёсць толькі один KPI, і такім чынам гэта более прадказальна. Падчас акселерацыйнай праграмы стартап можа атрымаць ад 1 да 3 сустрэч за тыдзень падчас першых 3 месяцаў, а наступным часам у людзей са стартапа будзе ад 5 да 7 сустрэч за тыдзень, у залежнасці ад каманды. Пасля гэтых сустрэч вы дасылаеце оферы, вы заключаеце нейкія здзелкі. І наконт ключавых рэчаў, калі вы прыходзіце без прыбытку, мы інвестуем у вас 20 000 еўра, каб вы знайшлі сваіх першых спажыўцоў. Калі вы пачынаеце атрымліваць 5 000 еўра прыбытку за месяц, гэта, ў прынцыпе, не шмат, але, тым не менш, гэта ключавы момант. Мы інвестуем у ваш стартап 50 000 еўра, каб пабудаваць вось гэтую першую каманду для продажаў. І калі вы пачынаеце атрымліваць да 20 000 прыбытку, гэта тады мы інвестуем ад 50 до 100 000 еўра на развіццё праекта, і гэта час, калі іншы венчурны капітал можа далучыцца да стартапа, каб інвеставаць разам з намі. Хто з'яўляецца партнёрам гэтай акселерацыйнай праграмы? Што маеце на ўвазе? Я маю на ўвазе розныя кампаніі, карпорацыі, яны з Літвы ці з Францыі ці з іншых краінаў. Я маю на ўвазе партнёраў 70 Ventures. У нас няма афіцыйных партнёраў, але ёсць партнёры, да якіх могуць прыйсці нашы стартапы, і паколькі яны прыходзяць ад 70 Ventures, яны атрымаюць вельмі вялікі дыскаунт. Яны могуць атрымаць са зніжкай Amazon Cloud, Google Cloud і гэтак далей. Такое партнёрства у нас ёсць. Але я хочу сказаць, што да нас прыходзяць не за партнёрамі, а для таго, каб паскорыць, павялічыць свае прыбыткі. І таксама у паўночным балтыйскім рэгіёне у нас ёсць вялікая сетка у абсалютна розных тыпах прадпрыемстваў, якія таксама могуць дапамагчы вам. Вы можаце атрымаць сустрэчы. Okay, and what is the main advantages of your program if we
Якія ёсць у вашай праграмы перавагі, асабліва калі мы, напрыклад, параўнаем яе з акселерацыйнай праграмай Wise Guys, добра вядомым акселератарам. Wise Guys — гэта мае добрыя сябры. Я быў там ментарам. У іх выдатная праграма, калі вы шукаеце акселерацыю і доступ да ментара па самых розных тэмах, якія датычацца будаўніцтва кампаніі. Натуральна, некаторыя іх ментары фокусуюцца таксама і на продажах, і на прыбытках. І яны вельмі крутыя. А наша перавага ў тым, што мы фокусуемся на тым, каб дапамагчы вам пабудаваць каманду для продажаў. Гэта будзе ваша каманда для продажаў, якая будзе разумець вашу спецыфіку. І вам трэба прыходзіць да нас, калі вы сапраўды хочаце атрымаць гэтыя 3 сустрэчы кожны тыдзень. Вось у гэтым і ёсць разніца. Go to market and you want to increase your revenue in a predictable manner. So this is kind of the difference. Okay. And Gitenis, our previous guest, адзін з нашых папярэдніх гасцёў, Gitenis Galkis, таксама з Літвы, ён сказаў, што вы маеце 9 парадаў для продажаў, для стартапаў, што гэта вельмі выдатны контент для нас. Можаце вы апісаць гэта? Так, у мяне ёсць такое своеасаблівае дрэва парадаў для продажаў, і першы з іх, што як прадажніку вам трэба умець слухаць. Гэта вельмі важна. І часам я бачу, як прадажнік кажа 80% часу, і гэта мяне вельмі бянтэжыць. Слухаць гэта так сумна, але зараз менавіта вы размаўляеце больш часу, чым мы. Але гэта атрымліваецца таму, што вы задаеце мне пытанне. І так, сапраўды, вы мусіце задаваць пытанні для вашых патэнцыйных пакупнікоў. Таму што перад тым, як прадставіць ваше рашэнне, вы мусіце зразумець, у чым іх праблема. Вы ведаеце Марыо з Nintendo. Калі Марыо з'ядае грыб, ён робіцца Супер Марыо. Прадукт гэта грыбу, у яго ёсць пэўныя ўласцівасці. Ён шэры, ён вялікі, і у яго ёсць пэўны смак. І калі я прыйду да вас і пачну пітчыць свой прадукт, як гэты грыб, паглядзіце на гэты грыб, у яго такі колер, ён мае такі памер, гэта так сумна. Але калі я пачну пітчыць для вас перавагі, калі вы з'ядзіце гэты грыб, вы станеце Супер Марыо. Вы зробіце сябе нашмат больш вялікім, гэта ўжо выглядае нашмат больш цікава. І тады ўжо я буду зацікаўлены зразумець, што гэта за такая штука, якую я мушу зрабіць. Але каб атрымаць гэтую інфармацыю, каб атрымаць інфармацыю пра тое, чаго вы хочаце, я мушу задаваць вам пытанне. І для гэтага я мушу быць вельмі уважлівым слухачом. Але стартаперы забываюцца пра гэта. Яны любяць размаўляць пра сябе і забываюцца задаваць пытанні. І забываюцца яны пра тое таксама, што іншы чалавек, іх размоўца, ён таксама любіць распавядаць пра сябе. І тлумачыць, чаму ён важны чалавек і чаму яго патрэбы таксама вельмі важныя. Другая парада, пра якую мы пагаворым, гэта, я так думаю, малыя чаканні. Калі вы вельмі хочаце закрыць сваю першую здзелку і паставіць свой подпіс і пабачыць іншы подпіс пад кантрактам, ты можаш разумець, што чаканні ад цябе нейкія іншыя, больш вялікія, чым трэба, але ты ўсё роўна ставіш пад кантрактам гэты подпіс, і гэта стварае пэўную таксічную сітуацыю, калі твае спажыўцы могуць пакінуць цябе і могуць перастаць плаціць, таму што яны чакалі нечага вялікага, а ты можаш ім прадставіць толькі вось столькі. І ўсё, што ты робіш, гэта ты спрабуеш іх падтрымаць, нейкім чынам вярнуць, хаця ты мог бы патраціць гэты час на тое, каб заручыцца новымі кліентамі. Таму трэба фарміраваць заўжды нізкія чаканні і фокусавацца на дастаўцы кліенту таго, што ты можаш ім даставіць. Калі прадукт яшчэ пакуль не гатовы для дастаўкі таму ці іншаму кліенту, трэба ў гэтым шчыра прызнацца і сказаць, што ён будзе дапрацаваны. Іншыя гэтыя парады, усе 9 парадаў дасяжныя на 70ventures.com. Я таксама ў маім LinkedIn, і вы можете зайсці туды і пачытаць іх. Дык яшчэ 7. Так, яны ёсць, але я думаю, што іх не трэба агучваць зараз, вы можете знайсці іх у блоку. Я так зразумеў,
зразумеў, што калі стартап не паказвае прыбытак, вы не будзеце інвеставаць у яго наступныя грошы. Але стартап мусіць паказаць прагрэс вельмі хутка за 1 месяц. Але для шмат якіх праектаў, якія былі ў нас у студыі, 1 месяц гэта ўвогуле не тэрмін. Это тэрмін, за які яны што-небудзь пратэстуюць ці пераробяць, як яны зразумелі, не працуе. Ці не з'яўляецца гэта нейкім неправільным падыходам? Ці не баіцеся вы страціць нейкія крутыя праекты, якія проста не змогуць паказаць такі KPI? У B2B толькі адзін бок дакладна кажа вам нешта пра ваш праект. Гэта вашыя спажыўцы. І калі вашыя спажыўцы вам не гатовыя плаціць, вось проста зараз, пра што нам тады размаўляць? Як вы будзеце нешта будаваць? Але, магчыма, яны будуць гатовыя плаціць праз 2 месяцы. Вы не верыце ў гэта? Всім заўжды цікава, якую наступную штуку вы распрацуеце. Мы заўжды распрацоўваем нейкую фічу наступную, якую хочуць бачыць нашыя спажыўцы. Але калі шчыра, заўжды ёсць нейкія маленькія праблемы, якія мы можам вырашаць з дапамогай нейкіх вельмі простых прадуктаў. І я персанальна з'яўляюся вялікім прыхільнікам так званага беражлівага падыхода. Гэта калі метадалогія прадугледжвае скарачэнне цыклаў распрацоўкі прадукта і хуткае разуменне таго, ці жыццяздольная прапанаваная мадэль. Just the front of the software, and everything in the back is just spreadsheets and whatever. But how the benefit is delivered is still the same to the customer, right? So the startup should sell it by Карцей, калі стартап можа прадаць нейкую невялікую рэч вельмі хутка, па-вашаму, ён зможа прадаць і ўсе астатнія свае фічы. Так, і дазвольце мне быць шчырым, калі вы не можаце прадаць свой прадукт людзям на першым ці другім узроўні ўзаемадзеяння, гэта людзі, которых вы ведаеце персанальна, ці людзі, якія ведаюць людзей, якіх вы ведаеце персанальна, вельмі верагодна, што вы будуеце нешта, што нікому не патрэбна. Таму што найперш на першых узроўнях людзі набываюць вас, а не ваш прадукт. Яны ведаюць вас, і яны ведаюць, што вы будзеце ім дастаўляць. А што рабіць, калі рынак яшчэ ўвогуле не сфарміраваўся ці знаходзіцца ў нейкай пачатковай стадыі? Вы робіце нейкую крутую тэхналогію для такога рынка. Як тады? Гэта крута, але я лічу, што быць крутым гэта не праца, і быць крутым гэта не прадукт. І калі вы проста хочаце быць крутымі, можа вам трэба змяніць сферу дзейнасці на лайфстайл. Назіраючы за пэўнымі стартапамі, я шмат чуў пра нейкі круты прадукт, але я вам хочу паўтарыць, што хто ўвесь час мае рацыю, гэта спажыўцы. Я думаю, што мы мусім запытацца, ці шукаеце вы пэўныя стартапы ў Беларусі, ці будзе 70 Ventures калі-небудзь інвеставаць у Беларусь. Also, B2B and SaaS startup that we meet. I mean, Кожны раз, калі я апынаюся ў Мінску, я вельмі ўражаны гэтым горадам, інжынерамі, якіх вы гадуеце тут, і стартапамі, якія мы тут сустракаем. Напрыклад, магу адразу прыгадаць PandaDoc, Мікіту, з якім мы ўзаемадзейнічалі. Гэта сапраўды ўражвае. Таксама магу прыгадаць TruckDuck, які пачынаўся тут. Але як я магу зрабіць выснову, у Мінску зараз дасяжна даволі шмат фінансавання. І, магчыма, гэта датычыцца ўсяго беларускага рынку. Так што я думаю, што ў беларускага рынка даволі вялікі патэнцыял. There is nothing to envy to any other countries in terms of skill set here for that part. Добра, калі параўнаць сітуацыю ў Літве з заканадаўствам для стартапаў з сітуацыяй у іншых еўрапейскіх краінах, такіх як Францыя і Данія, што вы можаце сказаць?
Well, I mean, it is definitely moving in the right direction. I mean, we have the support from the government that wants У Літве to have ситуація 1000 дакладна startups, рушыць created in у Lithuania правільным as a кірунку. KPI. У нас ёсць Super падтрымка з боку ambitious. ўрада. And У нас then ёсць the 1000 Bank of стартапаў, Lithuania створаных у is Літве, doing і яны also, вельмі амбіцыйныя. amazing job А in Банк promoting Lithuania Літвы as the робіць fintech, вялікую працу place па of Europe, прасоўванні especially after Літвы Brexit. як We actually крутой see- I фінтэх was краіны. surprised І myself я to see сам вельмі a lot of здзіўлены, very large але companies coming апошнім to часам я fintech бачу license, вельмі but then шмат also, вялікіх кампаній, якія entrepreneurs прыходзяць that are у Літву, relocating дзякуючы themselves in фінтэх Lithuania накірунку. just І to таксама get, ёсць прадпрымальнікі, extreme access якія to the central bank, перавозяць central свой bank, бізнес, пераязджаюць у Літву. license, from Lithuania. Well, Lithuania is like Belarus, a post-Soviet country, but with completely different. Літва гэта як і Беларусь постсавецкая краіна, How do you think what is the most important? але з абсалютна адрозным кліматам для бізнеса. Business see in Lithuania. Як вы думаеце, якія самыя важныя рэчы, якія бізнес бачыць у Літве і дзякуючы якім пераязджае ў Літву, але ў Беларусі такіх умоваў няма. Якія умовы для бізнеса ў Літве прыцягваюць бізнес? Што нам такога ж зрабіць у сябе? I mean, I guess we have the support from the government, like they are really pro. Я думаю, што галоўнае гэта падтрымка дзяржавы. Яна падтрымлівае прадпрымальнікаў. Excuse me, I will interrupt you. Here in Belarus we also have support from government. Прабачце, але я тут пераб'ю вас. Мы таксама тут у Беларусі маем падтрымку дзяржавы. Все чыноўнікі кажуць, мы падтрымліваем IT-краіну. На словах гэта так. Як літоўскі ўрад паказвае гэтую падтрымку? У чым яна праяўляецца? So I guess they have KPIs that they need to report on, right? As in the government, right? So we, for example, had the startup visa launch, and they had some initiative, and they had a У number нашага of ўрада, visa that they напрыклад, wanted to ёсць deliver, KPI па and they колькасці wanted to стартапаў, actually якія with мусяць быць fintech was the запушчаныя. same. У тым So they had ліку a і target у of number of фінтэку fintech license they want to give, and they were counting яны маюць за мэту колькасць фінтэк-ліцэнзій, якія яны мусяць выдаць. І яны ідуць у гэтым кірунку. So government also has KPI for itself. То бок дзяржава сама паставіла сабе нейкія KPI у накірунку стартапаў, окей. Але для мяне працягвае быць цікавым пытанне, чаму еўрапейскія бізнесоўцы давяраюць аднаму ўраду і не давяраюць іншаму ўраду. Хаця кожны ўрад, ён кажа людзям адны і тыя ж рэчы. If every government tells people the same things. We support you. Мы падтрымліваем прадпрымальнікаў стартапы, калі ласка, прыязджайце, інвестуйце і гэтак далей. У Літве гэта працуе, у Беларусі ну так. Можа, мы крыху можам паразмаўляць ізноў пра B2B стартапы. Окей, у вас ёсць шмат досведа па працы на розных рынках. Як вы думаеце, якія самыя тыповыя памылкі робяць B2B стартапы, якія хочуць распаўсюдзіцца на ўвесь свет? Мне здаецца, што зараз час вярнуцца да яшчэ аднаго сцвярджэння, якое я ўжо закранаў раней. Людзі, стартаперы фокусуюцца вельмі пільна на сваім прадукце, але трэба фокусавацца на тым, што патрэбна іх спажыўцам. Асабліва, калі ты пачынаеш расці, ты пачынаеш любіць свой прадукт, але ты забываеш, што яго мусіць любіць і іншыя людзі, хаця б хто-небудзь іншы, не толькі ты. І самая вялікая памылка, якую я бачу, гэта тое, што людзі распазнаюць праблему недзе ў фундаменце, але думаюць, што калі яны зробяць некалькі фічаў недзе на даху, то гэтую праблему ў фундаменце ніхто не заўважыць. Але ад адной праблемы да іншай ёсць некалькі крокаў, але праблема ў фундаменце застаецца невырашанай, стартапы не слухаюць фідбэк ад сваіх спажыўцоў і робяць наступныя крокі не ў тым накірунку, чаго яны хочуць. Калі мы вельмі любім тое, што мы робім, мы
прымушаем сябе больш слухаць кампліменты, а не крытычны фідбэк. Напрыклад, мы сядзім у перагаворцы і абмяркоўваем стратэгію наступнага прадукта, і мы проста кажам кампліменты адзін аднаму. І ніхто не пытаецца у спажыўцоў іх фідбэк, таму што слухаць фідбэк часта не вельмі прыемна. Лепш вярнуцца назад у перагаворку і працягваць слухаць кампліменты. And what is the latest and the most hot trends in B2B tech startups? Якія самыя апошнія і самыя гарачыя тренды ў сферы B2B стартапаў? Я вялікі фанат SaaS-мадэляў, і я хочу сказаць, што зараз мы назіраем тое, што амаль усе бізнесы, амаль усе праекты маюць доступ да інтэрнэт і маюць нейкае cloud-software, воблачнае software, хаця раней ніколі не былі звязаны з digital, але цяпер не мець іх проста немагчыма. І вось зараз сфарміравалася ў гэтым накірунку вельмі шмат невялікіх нішаў, дзе можна рэалізаваць свой праект. Таксама я бачу, што бум перажывае legal tech. Таксама некаторыя іншыя сферы, як, напрыклад, local industries, могуць стаць SaaS. SaaS — гэта software as a service. І таксама я бачу вялікі тренд у агрэгацыі. Ёсць шмат розных інструментаў на рынку, і вы маеце неабходнасць у тым, каб агрэгаваць іх усе разам. Таксама зараз новыя бізнесы нараджаюцца вакол пошука чалавечых рэсурсаў, і шмат кампаній знаходзяць сваіх кліентаў менавіта праз пошук чалавечых рэсурсаў, інтэграцыі, і кожная з гэтых вялікіх кампаній, кожная з гэтых індустрый стварае экасістэмы, і за кожным з іх стаіць нейкі софт. Вось такія тренды стаяць за B2B сёння. Which directions of startup, which spheres are the most Popular in Lithuania startups. Where are among the investors? Yeah. Yeah, if we talk about from investors and in general in startups. Якія зараз у Літве гарачыя тэмы для стартапаў? Ведаце, я хацеў бы, каб Літва ператварылася ў краіну, дзе мы маем вялікую колькасць кампаній у розных індустрыяльных сферах, але мы пакуль што не такая краіна, рынок пакуль што застаецца невялікім. Нейкі час таму я працаваў з венчурным фондам Practica Capital. Вельмі крутыя хлопцы, калі вы хочаце нейкага росту. І мы інвеставалі ў нанотэхналагічную кампанію, якая займаецца вытворчасцю спадарожнікаў, мабільную прыладу для таго, каб перасоўвацца па горадзе, для гарадской мабільнасці. І гэта вельмі вялікі разброс. Але тое, над чым мы фокусуемся ў Summit Ventures, это B2B. І, як я ўжо сказаў, у Літве мы назіраем бум фінтэка па ініцыятыве Банка Літвы. І гэта фінтэк як у сферы B2B, бізнес-to-бізнес, так і ў сферы B2C, бізнес-to-consumers, бізнес для спажыўцоў. Well, I should say that the time we Карацей, час адведзены на нашу праграму ўжо скончаны. Дзякуй, Жан-Батыст, дзякуй за тое, што падзяліліся вашым досведам. Я спадзяюся, што для ўсіх, хто глядзеў гэтую праграму, гэта было карысна. В принципе, я могу пераходзіць на беларускую мову, потому что час развітвацца. Гэта была стартапніца. У нашай студыі быў Жан-Батыст Дагане, прадпрымальнік з Францыі, які зараз базуецца ў Літве і распрацоўвае абсалютна розныя стартапы. Распрацоўвае гэта не вельмі такое слова, да, дапамагае і інвестуе ў стартапы, звязаныя з B2B. Вельмі была цікавая размова, калі вы падключыліся да яе вось зараз, просто трэба адматаць назад і паслухаць. Юлія Нехай з партала bel.biz таксама працавала ў студыі, як і я, Павел Свердлоў. Дзякуй вялікі, Жан-Батыст. Thank you. How do you say again? Дзякуй? Дзякуй. Дзякуй. Дзякуй, Юлія. До побачення.